Вітанкі. Гэта падкаст «Беларускі куток». Тут мы размаўляем з беларусамі і беларускамі, больш даведаемся пра жыццёвы досвед і хобі, свет вакол нас і, галоўнае, не саромеемся задаваць самыя дурныя пытанні. З вами Воля, Алесь, Дмітр і Таня. Беларускі куток. Сёння ў нас в гасцях Таня. Яна лайфстайл ці ты дурны, ці ты з вілейкі. Насамрэч, я кажу пра тое, што яна працавала псіхіятрам, псіхатэрапеўтам і зараз працягвае працаваць. Я быў вельмі цікавы досвед працы ў саміх навінках. І зараз яна працуе яшчэ паралельна IT-кансультантам па медычных справах. Увогуле, Таня для мяне гэта прыклад, што няма непатрэбных ведаў. Таму што, вось бачыце, досвед Тані у медычнай сферы дапамагае ёй працаваць айцішніцай. Так, але я не ведаю, як мой такі жыццёвы экспірыенс, наколькі ён паказательны. Але да, медычным кансультантам, увогуле простым айцішнікам і псіхатэрапеўтам усё. Я не вельмі люблю пачынаць сабе прадстаўляць з прафесіі, але гэта маё, мабыць, профдэфармацыя мая, не ведаю. Ну добра, ну ў такім выпадку давай тогда пачнем вось свой бэкграунд і як табе падабаецца. Вось нашыя слухачы не ведаюць нічога пра цябе, у цябе ёсць белы чысты ліст. Як бы ты распавяла пра свой бэкграунд, пра сабе? Усім прывітанні. Мяне клічуць Таня, мне 27 гадкоў. Я ведаю Алеся і Волю праз нашу ДНД-суполку маленечкую. Я чалавек з шмат якімі зацікаўленасцямі ў гэтым жыцці. Вось. Сярод іх навука і медыцына, IT, як прыйдзецца, настольныя гульні, відэагульні, вельмі люблю кнігі, і вось гэта ўсё, і жыццё вельмі цікавая штука. Вось, гэта моя шизофазія. Таму вось так. Я ўжо адчуваю вось гэтых ставачак з каментарамі наконт, які ў цябе тыпаж і так далей, у нас будзе шмат. Тыпаж? А я не ведаю, што такое шизофазія. Шизофазія — гэта такі сімптом, калі у чалавека, калі па-простому казаць, мыслі вельмі сложна пабачыць, якія лагічныя сувязі паміж думкамі. Вось. Калі вы ведаеце такое вельмі старае відэа Кэнді Бобер на галаве, женщина, а не балерына, вось там шизофазія. Вы зразумелі, што мы зараз адчынілі гэтую таямніцу гэтага мема, якой быў вельмі давно, толькі зараз мы зразумелі, што там адбывалася насамрэч. Якая таямніца табе адкрылася? Ну, я просто, я ведаў, што там нешта не так, таму што гэта зразумела, але там, ведаеш, не было плейсхолдера, што прыклад, які вы бачыце ў гэтым відэа, гэта вось такая хвароба ці нейкае адкланенне. Дарэчы, ці можна назваць шизофазію адхіленнем ад нормы? Гэта сімптом, гэта не хвароба, але сімптом гэта адкланенне. Давай пачнем з простых рэчаў. Вось ёсць псіхолог, псіхіятр, псіхатэрапеўт. І ў чым розніца? У дзяцінстве калісьці мне бацькі дапамаглі з гэтым. Па-простому, людзі з хваробамі ідуць да псіхіятра і, мабыць, у бальніцу, мабыць, не. Людзі з праблемамі, але без хвароб, ідуць да псіхатэрапеўта, людзі без праблем ідуць да псіхолага. І гэта вельмі проста. І зараз не зусім так, але такая агульная карціна вось такая. Не ведаю дакладна, што зараз вывучаюць у БДУ на псіхалагічным факультэце, напрыклад. Але дзесьці вось так.
і то бок падаецца гэта 3 чалавека з розным з рознай адукацыяй, так? Так. Псіхіятр гэта медыцына. Псіхатэрапеўт не абавязкова медыцына, але, мабыць, і медыцына, а псіхолог гэта не медыцына. Гэта штосьці з боку навукі. Псіхалогія гэта навука, логас. То бок ніхто з іх нікога замяніць не можа на яго пасадзе. Зараз замяняюць. Шмат хто ходзіць да псіхолагаў, а не да псіхатэрапеўтаў. Или да псіхатэрапеўтаў там, дзе справіўся бы псіхолог. Але ўсе маюць месца быць. Мне падаецца, мне ёсць добры прыклад. Я пайшоў да псіхіятра, але ён стаў маім псіхатэрапеўтам. Это 2 чалавека ў адным. Ну, глядзі, вось, калі, як зараз мы даведаліся, што да псіхіятра ідуць, калі ёсць нейкае адхіленне. А як даведацца, што ў цябе ёсць адхіленне, калі ты толькі першы раз прыйшоў да псіхіятра, гэта нейкае замкнутае кола? А чаму ты тада прыйшоў да псіхіятра? Па-першае. Я не прыйшоў, гэта Алесь прыйшоў. Так, напэўна, мне трэба расказаць. Ну, у меня былі праблемы з панічнымі атакамі. И просто в Литве это был один человек, который предоставлял послуги бесплатной консультации белорусам и украинцам. И атрымліваецца так, яна былы психіатр Беларусі, зараз она працуе ў Літве, но яна штосьці тыпу кансультанта, як потым выявілась, то бишь яна быццам 3 в 1. Ну, глядзі, ты можаш пайсці да псіхіятра, таму што ты ведаеш, што штосьці не так. Псіхіятр можа казаць, што гэта не псіхіятрычная хвароба і ўсё добра. Табе могуць прыцягнуць да псіхіятра или скорая дапамога, или твае бацькі, сям'я твая, таму што яны бачаць, што штосьці здараецца. Не абавязкова вельмі добра ведаць, чаму табе трэба. Калі ты адчуваеш, што штосьці не так, жыць можна лепш, мабыць, трывога, мабыць, штосьці з настроем не то. Пайсці да псіхіатра, добра, нічога дрэннага не здарыцца, у цябе не адымуць твой дом, машыну, вось так. От, до речі, ти сказала про хуткую дапамогу. І я вось задумаўся. А як зразумець, у якіх выпадках чалавеку трэба выклікаць хуткую дапамогу з мэтай вось псіхіятрычнай нейкай дапамогі? Часцей за ўсё з мэтай дапамогі камусьці блізкаму, а не сабе выклікаюць. Ну, гэта вельмі сумныя гісторыі, ну, суіцыды, штосьці накшталт алкаголю, белачкі, дэлірій. Калі штосьці бачыцца, чаго няма, штосьці слышыцца, чаго няма. Вось, часцей за ўсё так. Людзі з дэпрэсіямі, ім таксама трэба, але яны могуць дайсці у найлепшым выпадку самі. Вось мне заўсёды было цікава, хутчэй мне заўсёды было сумна, што псіхатэрапеўты гэта не выхавацелі ў дзіцячым садочку. Я нікада пра гэта не думала, але зараз падумала, што гэта вельмі добра, што яны не выхавацелі. Мы выхавацелі. Ведаеш, калі людзі хвалююцца за сваіх родных бацькоў, дзяцей, выхаванне пачынаецца, гэта не павінна так быць, але мабыць, па ўсім свеце, так. Мы говорим спакойна, ўсё будзе добра, вось так. Але не, выхоўваць не вельмі жадаю кагосьці. Вось пакуль гэта цікавае пытанне. Я ж так разумею, гэта яшчэ частка нейкай эмпатіі чалавека, калі к яму да яго прыходзіць іншы чалавек з праблемамі. Я вось не разумею, як вы трымаеце вось гэтую эмпатію вылучанай, што ли, вось нейкім халодным, з халоднымі думкамі ставіцесь да кліента? Мне цяжка адказваць за ўсіх. Я сама бачу гэта так, што мая эмпатія не адлучана ад мяне. Калі я з кімсьці размаўляю, я не адчуваю болю, ты ведаеш, за тое, што у кагосьці што-то дрэннае здарылася, інакш было б немагчыма працаваць. Але
я бачу чалавека перад сабой, я бачу сумную гісторыю, якая здарылася, я жадаю дапамагчы. Мне цікава, сапраўды цікава даведацца, што здарылася ў галаве, мабыць, не хімічна или неўралагічна, таму што не заўсёды гэта магчыма, але логіку якосьці адкрыць і дапамагчы з лекамі. Вось. І я вельмі радуюся, калі я бачу, што чалавек уходзіць ад нас і ёсць нейкі шанец, што ён не вернецца. Вось. Или вернецца, але не скора, не хутка. Вось. Мне трапляліся такія тыктокі, што псіхатэрапеўта не так моцна цікавіць, калі людзі плачуць, там істэрыка, а вось калі яны пачынаюць кліенты пасміхацца, іх быццам бы гэта напружваюць, так яно? Я не ведаю за іншых, опять же, але калі кліент пачынае быць халодным или злым, споріць, то гэта такі класічны крок у псіхатэрапеўтычным працэсе, што ты такой, я ўсё ведаю, як па маім навучальным кнігам было ўсё. Вось. І тады гэта, мабыць, нават падабаецца некаторым, ведаеш, я ведаю, што з табой рабіць. А калі такія эмоцыі, якія эмоцыі трэба кантэйнаваць, мы гэта называем, і не заўсёды гэта лёгка, калі чалавек побач з табой іспытвае, гаруе, арба просто сумуе вельмі, вельмі моцна. Гэта не заўсёды лёгка, і пасля якосьці грані ты не здолеш гэта рабіць. А хто лепшы псіхолог? Псіхолог ці сябры за півам? Гэта цяжка. У нас былі, калі мы жылі ў Менску, такія добрыя сябры, да которых магчыма было кожны вечар зайсці і выпіць, і паесць, і ўсё абмеркаваць. Цяпер яны жывуць у іншай краіне. І ўсё трэба, ведаеш, і псіхолог, і дружба трэба. Гэта вельмі, вельмі розныя рэчы. Вось тут пытанне, глядзі, я ведаю некалькі чалавек, якія кажуць мне, што навошта мне псіхолог ці псіхатэрапеўт, калі ёсць, па-першае, ці сябры, ці калі я сам вельмі шчыры з самім сабой, калі я сам магу сабе адказаць на любое сваё пытанне ў сваёй галаве, навошта мне гэты псіхатэрапеўт. Вось гэта насамрэч так, што ёсць тыя, каму гэта не патрэбна, ці гэта патрэбна ўсім. Псіхатэрапія, я маю на ўвазе. Я бы яшчэ дадаў, і навошта мне псіхатэрапеўт, калі ёсць тыкток з усімі псіхолікамі і всякімі парадамі псіхалагічнымі. Моя частка тыктока іншая, я не ведаю, што там за парады. Ты ведаеш, мой першы рэфлекс, калі ты пачаў казаць гэта спытаць, адкуль столькі агрэсіі? Хтосьці патрабуе, каб ты пайшоў? Там, карацей, была размова, што зараз мы жывем у такім часе, што хадзіць на сеансы да псіхатэрапеўта гэта, не тое, каб модна, але гэта патрэбна, падаецца, таму што вельмі шмат усяго адбываецца, вельмі хуткі час, вельмі шмат всякіх рэчаў у жыцці, і трэба неяк у галаве гэта ўсё неяк раскідаць па палічках. І вось маё было меркаванне, што мне падаецца, што я б калісьці хацеў пайсці, пакуль не ведаю, навошта мне гэта, але падаецца, што я б хацеў. І вось гэты чалавек мне сказаў, што навошта, калі я сам з сабой вельмі шчыры. Я б казала, што так. Лічу, што у сапраўдны час усім было б неблага пайсці да псіхатэрапеўта. Гэта выбар кожнага з нас. Але калі мы размаўляем з кімсьці, хто прадстаўляе
іную чалавечую асобу, ведаеш, гэта зусім не так, як калі мы размаўляем з сабой, але з другом. Паняцце інога гэта вельмі цікавае такое філасофскае паняцце. Гэта хтосьці, хто камфортны, але хто шчыра верне табе тое, што ён адчувае. Гэта такая мадэль наваколля і навакольнага свету, з якой ты на кажнадзённай такой аснове не сустракаешся, таму што ўсе калегі, сябры, яны не ў такіх адносінах з табой, як шчыры псіхатэрапеўт. Вось. Мабыць, гэта было вельмі складана, спадзяюся, што не, але адносіны з псіхатэрапеўтам гэта іншыя адносіны, як з вельмі добрай, шчырай і цёплай сценкай, якую твой мячык, ведаеш, можа адскокваць да табе назад. Вось так. Я хотел додать, что я прикладно разумею, аб чым кажа Таня, тому что вось умоўна у меня есть яскравы прыклад. Я адні і тыя ж пытанні па сутнасці абмяркоўваю сваёй жаною і з псіхатэрапеўтам. І это вельмі розныя досведы. Вось пра мячык, мне падаецца, это добры прыклад, тому что калі ты абмяркоўваеш гэта з жаною, это такая стенка, яна невялічка, ты яе кідаеш, і ты дакладна ведаеш прыкладна, куды ўляціць гэты шарик. Ты его спокойно зловіш, вось вы пакідаліся, разышліся. А з псіхатэрапеўтам там стенкі гэта не бачна. Мне падаецца, напэўна, это кріпі прагучыць, у псіхатэрапеўта быццам ёсць такі крыху кантроль, што ли. Я не ведаю, як растлумачыць, но ты штосьці кажаш, і ты заўсёды ведаеш, што тебе можа зараз прилетець інсайт, которого ты не чакаў. Слухай, добра, я гэтага досведа не маю, таму окей, я табе веру, але я вось якую цікавую думку зараз змадэляваў у галаве. А ці няма такой рызыкі, што кліент пасля некага сеанса у сваёй галаве пачуе, што зараз яго псіхатэрапеўт гэта яго сябр ці сяброўка, і калі ў якісьці раз гэты мячык яму прыляціць з unexpected стараны, то ён вельмі расчаруецца, што я ж лічыў цябе сябрам, а ты мне зараз такія непрыемныя рэчы кажаш. Ці ёсць нейкая методыка, як трымаць гэтую дыстанцыю з кліентам, каб ён нават не думаў, што ты яго сябра? Такая рызыка, безумоўна, ёсць, і гэта здараецца з усімі. Як гэтага пазбегнуць? Мабыць, заўсёды гэтага пазбегнуць нельга. Але калі ты адчуваеш, што вашы адносіны ідуць кудысьці у сяброўства, трэба пра гэта гаварыць. Мне падаецца, што вельмі важная такая штука ў рабоце з псіхатэрапеўтам — гэта памятаць, што ты можаш гаварыць не толькі пра штосьці, што здараецца з табой у жыцці, але і о метадумках, аб думках о вашых зносінах. Напрыклад, ведаеце, што я зараз адчуў пра нашы зносіны? Я адчуў, быццам вы моя мама, или быццам я зараз стаў бліжэйшы да вас. Вось штосьці такое. Ты можаш гаварыць аб тым, што паміж вамі, а не толькі аб тым, што калега на працы дрэнны. А з якімі праблемамі звычайна трэба ісці ці звяртаюцца да псіхатэрапеўта? Таму што да псіхолага і псіхіятра прыкладна зразумела. Мне падаецца, што зараз часцей за ўсё з трывогай і-за працы или з тым, што я пракрастынатар, дапамагіце мне быць спартсменам, лепшым працаўніком і яшчэ іншае хобі і яшчэ ўсё на свеце. Вось з тым, што я дрэнны, дапамагіце мне з маёй пракрастынацыяй, я дрэнны, я нервуюся з калегамі или у суполцы, вось часцей за ўсё так.
А што рабіць, калі ну вось звычайны прыклад, ты жывеш сваё абычнае жыццё, там праца, дом, піва з сябрамі па пятніцах, все неяк звычайна адбываецца, потым нейкі цяжкі дзень, ты адчуваеш сябе дрэнным пракрастынатарам, ты не можаш спаць да 3 гадзін, ты ляжыш у кроваці, глядзіш у паталок, і у цябе шмат думак, і ты лічыш, што вось зараз мне бы з псіхатэрапеўтам гэта абмеркаваць. Потым ты неяк паспаў, неяк адбыліся выходныя, і ўсё нібыта добрае. І вось як лавіць гэты момант, ці не трэба яго лавіць, ці не трэба ў такім выпадку ісці, ці неяк трэба, калі ўсё добра, памятаць, што бывае, калі не добра, і ісці ў такім стане. То бок, як злавіць гэты стан, калі трэба вось ужо ўсё, ну, рэд паведамленне, трэба ісці. Такі агульны адказ будзе, што калі тваё жыццё пачынае неяк мяняцца з-за таго, што ты штосьці не зрабіў, і гэта дрэнна сказваецца на тваім жыцці, тада гэта red flag, і патрэбна ісці. Але у псіхатэрапіі ёсць такое простое правіла, што з-за таго, што мы ўсе плацім за псіхатэрапію і часцей не вельмі маленькія грошы, то гэта працуе як такі фільтр. Калі табе некамфортна плаціць за псіхатэрапію, то, мабыць, і не трэба. Калі ты не адчуваеш, што ты вырашаеш штосьці важнае, то, мабыць, і не трэба. Я вось хацеў яшчэ спытаць. Ввогуле ёсць нейкі план у лекара на свайго пацыента, тыпу, як ён будуецца, у чым сэнс? Канешне, план ёсць. Па-першае, калі ты размаўляеш упершыню з чалавекам, у цябе будуецца некая гіпотэза. Гэта вельмі навуковы такі падход, нават у псіхіятрыі, якую шмат хто не ліча навуковай, але гэта не зусім праўда, гэта навуковая дысцыпліна. У цябе ёсць некая гіпотэза, што з чалавекам адбываецца, ты спрабуеш, ёсць пратаколы, якія таксама навуковыя, ты абіраеш першую лінію, што мы робім па-першае, калі гэта не будзе працаваць, што мы будзем рабіць далей, штосьці можа здарыцца з чалавекам, штосьці зменіцца, ты працягваеш вашыя зносіны, ты слухаеш далей, ты аджайліш і змяняеш свой падыход. Вось, канешне, я б казала, што без плана не трэба падыходзіць да лекарскіх зносін. Але вось, па-першае, такія два пытанні ў адным. Зараз вельмі шмат у інстаграмах, там у соцсетках псіхолагаў ці псіхіатраў, у якіх няма насамрэч адукацыі, як адрозніць сапраўдных спецыялістаў ад людзей, якія прыдумалі сабе прафесію. І таксама ёсць жа людзі з адукацыяй, але яны могуць быць недобрымі спецыялістамі. Так, у любой сферы ёсць. І як зразумець, што перада мной, не той спецыяліст, якога бы мне хацелася. Дысклеймер, мы зараз ні пра каго канкрэтнага не гаворым. Я не ведаю, хто кажа, што ён альбо яна псіхіятр, не маючы медыцынскай адукацыі, таму што гэта, зашквар. Вось. Псіхатэрапеўт і псіхолог заўсёды магчыма папрасіць паказаць свае дыпломы, адукацыю і спытаць пра адукацыю. Але я лічу, мабыць, важнейшае гэта тое, як ты адчуваеш і як ты адчуваеш, ці дапамагае тое, што вы робіце. Гэта можа быць цяжка. Некаторыя напрамкі псіхатэрапіі фармулююць такія вельмі дакладныя мерыла таго, калі псіхатэрапія скончана, але или калі яна дасцігла сваёй мэты, ведаеш? А некаторыя не. Мне не вельмі падабаецца так фармуляваць, таму што все меняется. Вось. І просто пытай сябе,
Іногда можа дапамагчы проста прыйсці на псіхатэрапію і расказаць сводку навін таго, што здарылася з табой за гэтыя дні. Іногда, мабыць, ты не прадвігаешся ў сваём пытанні, якое вельмі для цябе важнае. Ну, дарэчы, гэтая сітуацыя з інтэрнэт-псіхолагамі, яна мяне трошкі нават вар'ятуе, таму што ну вось зараз падаецца гэта неяк модна і ну інфлюэнсерскі модна, што калі ты псіхолог з інстаграма, што ў цябе ёсць профіль или ці ты там нейкі гештальт-тэрапеўт ці нешта яшчэ. Таму што гэта зараз робяць людзі, тыя, на каго ты глядзеў, яны мелі ну наогул другі досвед, яны былі вандроўнікамі, напрыклад, гэта такі вельмі вядомы прыклад в узкіх кругах. А зараз ты глядзіш, што там гештальт-тэрапія ці псіхалогія ці нешта яшчэ. І зразумела, што калі ну медычная адукацыя наколькі ліцца 6-5 гадоў. У розных краінах па-рознаму, але ў Беларусі гэта 6 год плюс інтэрнатура, мінімум 7. Ну вось, а там то бок ты глядзіш, што чалавек посціў сторкі, як ён здае нейкія зачоты, неяк навучаецца, і гэта было, напрыклад, там год ці 2. І мне вось незразумела, ну то бок якая будзе якасць. І калі я гэта бачу, то бок это выглядае, нібы чалавек пытаецца праз сваё імя прадаць свае паслугі ў гэтай моднай новай тэме. І ну мне гэта неяк не падабаецца. Я лепей выберу кагосьці не такога цікавага інфлюэнсера, але няхай гэта будзе сапраўдны псіхолог з вялікім досведам. Падаецца, тут шмат цікава. Я разумею, я не чытаю Інстаграм, каб знайсці кагосьці, таму я не ведаю якісьці прыкладаў. Шмат, што былі інфлюэнсеры ў псіхалагічным такім псіхалагічнай суполцы. Я ведаю проста тых, з кім я навучалася, напрыклад, і яны псіхатэрапеўты. Мабыць, ну, напрыклад, адукацыя псіхатэрапеўта і псіхолага, яна можа займаць год или 2, і гэта не праблема. Тыя, ну, патрабаванні, якія ў цябе ёсць, гэта нармальна, але не заўсёды чалавек, які навучаўся год, гэта хтосьці, хто недастаткова адукаваны. Усё залежыць ад напрамку. Усё залежыць ад таго, як гэтаму навучаліся, таму што ёсць прыклады, калі чалавек вучыўся на вельмі доўгай праграме з некалькімі шагамі, некалькімі крокамі, ступенямі, і потым робіць якісь памылкі у маім сэнсе памылкі, якія не трэба рабіць, а ёсць людзі, якія навучаліся паўгады, год, і штосьці такое бачаць і адказваюць вельмі цікавае і вельмі мудрае. Усё залежыць ад чалавека, ад шмат чаго залежыць. Ведаеш, вось. І я б не дыскрымінавала кагосьці, хто навучаўся не ў медвузе, таму што медвуз таксама дае вельмі шмат стэрэатыпаў і чагосьці, што трэба потым убіраць на псіхатэрапеўтычных курсах. Ведаеш, мабыць, лепш или медык з потым псіхатэрапеўтычнымі курсамі или псіхатэрапеўт без медыцыны, але проста медык, які ідзе рабіць псіхатэрапію. Я ведаю добрых псіхатэрапеўтаў, якія проста медыкі, але мабыць, медыцынскія вузы даюць нашмат вось гэтага, што я такі круты, я страдаў 7 плюс год, цяпер ты пастрадай, я ўсё ведаю. Вось. Мабыць, шмат такога. Гэта не дрэнна, гэта так бывае. Гэта чалавечыя эмоцыі. Ну, вось, а вокуле. Мы шмат кажам, што зараз ёсць культура гэтага псіхалагічнага здароўя. А ты заўважаеш гэта, што гэта сапраўды стала трендам і гэта неяк на штосьці можа паўплывала? Да, гэта вельмі
вельмі добра, і гэта ёсць. Людзі сапраўды ідуць шукаць дапамогі, гавораць пра свае асаблівасці, пра тое, што яны гавораць пра свае эмоцыі. Людзі навучаюцца гаварыць пра тое, што яны адчуваюць у моманце. Нават у такіх фармальных сітуацыях, мне здаецца, яшчэ, мабыць, 10 год таму гэта не такая стандартная практыка была, напрыклад, на коле, на працы. Так, зараз я такі раз'юшны, я вам адкажу там праз хвіліну, праз 10 хвілін, праз гадзіну. Вось. Так, мне падаецца, гэта ёсць, гэта вельмі добра. А то, што вось у тебя быў такі досвед і ёсць, і зараз ты айцішніца, вось ты прытрымліваеш таго самого work-life balance, ці дапамагае табе гэта? Ой, да, не заўсёды. Не заўсёды дапамагае. Гэта цяжкая тэма. Я сама працую, псіхатэрапеўты часцей за ўсё самі працуюць за псіхатэрапеўтамі, і моя псіхатэрапеўтка і з гэтым мне дапамагае, таму што не заўсёды магу плюсці. Я вось насколькі ведаю, што калі ты практыкуючы псіхатэрапеўт, то там быццам ёсць нейкія правілы, і можа на псіхіатру таксама распаўсюджваецца, што тебе таксама павінен быць нейкі супрым псіхатэрапеўт, ты павінен хадзіць там на нейкія сесіі, гэта правда? Так. Ідэальная сітуацыя гэта калі ў цябе ёсць свой псіхатэрапеўт, или у цябе было хтосьці кажа 100 гадзін асабістай терапіі, или заўсёды ёсць. І кіта. Іншае, што у ідэальнай сітуацыі у табе ёсць гэта суполка или індывідуальныя такі супервізійныя арба інтэрвізарскія групы, дзе не цябе лечаць, а вы размаўляеце пра тое, што адбываецца з тваімі кліентамі ў тваёй працы, і як, калі ты сустракаеш якісьці цяжкія тэмы, як табе з гэтым далей працаваць. Вось. Гэта ідэальная сістэма, гэта кругаварот большых грошаў у свеце, але так. Я так разумею, яшчэ псіхатэрапеўты вельмі дорага стояць якраз праз гэта, таму што трэба нейкія сертыфікаты атрымаць, трэба свайго псіхатэрапеўта, трэба вось гэта групы інтэрвізійныя і ўсё, і вось так атрымліваецца нашы 40 еўра за гадзіну. Так што бачыце, это танна насамрэч. Ну, звычайна, так, ёсць такое меркаванне, што чаму так шмат гроша, таму што я просто пасяжу ў крэсле, паслухаю, што мне кажа мой кліент, нешта яму адкажу і ўсё. То бок, як бы ты адказала такім людзям, хто лічыць, што вось проста паслухаць у крэсле гэта вельмі проста. Ну, так. Калі б я сустрэлася з такім чалавекам, я б спытала, а хто кажа табе аддаваць грошы, не жадаеш, не аддавай. Але я разумею твоё пытанне. Як ужо Алесь казаў, гэта не простое слуханне, гэта вельмі працуючая сценка, якая ведае, што робіць. Не заўсёды, гэта можа быць такая экспларацыя сітуацыі, але навогуле ведае, што робіць, якая арганізуе безопасную абстанову, безопасную сітуацыю, якая падтрымлівае, дзе гэта магчыма. Вось, гэта непроста і часцей за ўсё цяжка. І каб быць такой сценкай, трэба ведаць, адчуваць і заўсёды і адчуваць сабе таксама. Вось. І за гэтыя грошы
Ну і плаціць інтэрвізарам і сваім псіхатэрапеўтам. Ну вось, дарэчы, гэта ж сапраўды складана. То вось гэта сценка, і часам гэта меркаванне, калі ты чуеш, людзі думаюць, што ты прыйдзеш і будзеш проста як сябрам размаўляць пра апошнія плёткі. Калі шчыра, часам вельмі складана ісці на псіхатэрапію і не хочацца. Таму што гэта та сценка, которая... Ты вось штосьці спакойна расказваеш, і ты нават не думаеш гэта абмяркоўваць. Проста вось умоўна пералічваеш навіны. І тут цябе стопаюць і пачынаюць задаваць пытанні, якія ты ніколі як бы не думаў задаць насамрэч гэтай сітуацыі самому сабе. І, напрыклад, калі ў цябе ёсць штука з падаўленнем сваіх эмоцый і так далее, те пытаюць, а якія эмоцыі там вы адчуваў, што-небудзь такое. І вось тут уже пачынаецца не размова лёгкая пра плёткі, а вельмі складаная праца з самім сабой. Ну, мабыць, я ж казаў, я такого досведу не маю, то бок, ну, падаецца так, ты ведаеш лепей. Я зараз, дарэчы, што ўспомніў, мне ж падаецца, бывае такое, што ці прыходзіць чалавек, ці ён, ну, яму патрэбна хадзіць да псіхатэрапеўта, але ён настолькі закрыты, што з ім, ну, з яго немагчыма выцягнуць нічога, ніякіх эмоцый, ні думак, ён не хоча размаўляць, не хоча адкрывацца. Ці быў такі досвед у цябе? Вось, напрыклад, я зараз успомніў, як у фільме «Умніца Уилл Хантинг», калі ён ніяк не мог раскрыцца, але потым ён яго ўсё ж неяк знайшоў падыход да яго. Я вельмі асцярожна наконт такіх кейсаў, таму што калі чалавек не хоча ісці да псіхатэрапеўта, то там, ну, ніяк ты не папрацуеш. Гэта з псіхіятрамі магчыма пакласці кагосьці да доктара, але не тут. І гісторыя пра тое, каб узламаць кагосьці, гэта я не вельмі ў такое веру. У псіхатэрапіі заўсёды магчыма проста маўчаць. І гэта адзін са спосабаў працаваць у такіх адносінах, але не калі хтосьці на 100% закрыты. Вось. А вось у мяне яшчэ было пытанне. Я аднойчы, калі прыйшла да псіхатэрапеўта, я была ў двух. Яны проста вось я прыйшла, мы сказалі добрый дзень, селі, і пачалося гэта маўчанне, і тыпу ад мяне быццам бы патрабуюць яго прырваць, і я так сабе адчуваю. І мяне так яно не падабаецца, што калі наступны раз я падумала пайсці да псіхатэрапеўта, я падумала, опять гэты момант ты парыў, я не пайду. Гэта момант, калі ты можаш сама гаварыць аб тех мета-адчуваннях. Ты можаш казаць, ведаеце, я зараз адчуваю, быццам ад мяне патрабуюць прырваць гэтае маўчанне. Вось. Маўчанне гэта вельмі такі малаток. У мяне самой падчас праблемы з тым, как яго выкарыстоўваць, але гэта інструмент. То есть, ну гэта вось у мяне пра мой досвед. Было менавіта на першай сустрэчы, і вось добрый дзень, селі, і ўсё. То есть, гэта адмыслова неяк? Ці гэта кожны псіхатэрапеўт гэта робіць? Ці гэта проста менавіта тыя два так зрабілі? Ці гэта абавязкова кожны раз такая першая сустрэча? Не, вядома, не кожны. У мяне наадварот. На першай сустрэчы вельмі шмат аб чым пагаварыць. Мы не знаем адзін аднаго ніяк. Шмат аб чым о праблеме, о пытаннях, о жыцці. А потым, калі лепш даведаліся, тады і памаўчаць магчыма. То бок перад першай сесіяй вы не атрымліваеце ніякага бэкграунда ад некай анкеты, ад кліента, нічога такого? Всё залежыць ад платформы. На некаторых платформах патрабуецца штосьці напісаць, на некаторых можна напісаць, можна не пісаць. Калі хтосьці праз знаёмых да цябе дайшоў, мабыць, проста добрый дзень, магу з вами пагаварыць у аўторак, усё. Ну, просто вось гэта цікава, я калі ставлю сябе на гэтае месца, што я прыйшоў на сеанс, і калі мне спытаюць першае пытанне, добрый дзень, што вас беспокоит?
Я такой, не ведаю, неяк бывае нешта такое беспакоіць, бывае такое, а зараз нічога не беспакоіць вось у гэты момант. То бок гэта будзе нейкая дзіўная размова, таму што я не ведаю, што мне казаць, як мне пачаць разматываць гэтую нітку са сваёй галавы. Таму ты не ходзіш да псіхатэрапеўта. Я разумею, пытанне, што цябе да мяне прывяло, гэта такое складанае пытанне. У мяне ёсць цікавая гісторыя. У навінках у мяне як у псіхіатра праблема ў працы з дзецьмі. Не магу, у мяне няма сваіх дзяцей, зараз не вельмі жадаю іх имець. І калі мы ўсе павінны былі паработаць у дзіцячым аддзяленні, і там, калі да мяне прывялі, мабыць, 4 гады было хлопцу, или 3, вельмі маленькія былі. І маё першае пытанне на аўтамаце было, што цябе да мяне прывяло. Я як успамінаю, ой, капец. Вось так, вось гэта манера, як я размаўляю. Камусьці падабаецца, камусьці не, дзецям не трэба, таму я не працую з дзецьмі. Вось. Гэта важнае пытанне, яго можна сфармуляваць па-рознаму, але калі чалавек зусім не можа адказаць на яго на першай сесіі, не абавязкова штосьці вельмі мудрае, глыбокае, вялікае, але проста маленечкі сімптом, тады пытанне. То есть, калі да цябе прыходзяць на першую сесію, вы скажаце адно аднаму вітай, і потым ты спытаеш нешта. Да, часцей за ўсё я пытаю, я кажу, што мяне завуць Таня, я ведаю, як вас завуць, я ведаю пра вас толькі тое, што вы мне напісалі, или нічога. Аб чым вы жадаеце пагаварыць сёння? А вось, што мне было некамфортна ад такой маўчанкі ў мой бок, гэта чаму такі прыёмчык выкарыстоўваецца, для чаго ён? Жыццё ў цішыні — гэта вельмі прыкольны экспірыенс увогуле. Вось, для таго, каб ты паслухала, што ў цябе ўнутры. І калі штосьці падымецца уверх, тады гэта можна выліць праз рот. Вось. Мабыць, у яе быў такі план. Але ў цішыня гэта некамфортна, таму што мы амаль ніколі не ў цішыні. Ведаеш, мне зараз было цікава, я успомніў, што калі ты казала, што ты у хлопчыка маленькага спытала, што цябе сюды прывяло. Мяне быў нядаўна досвед, я пайшоў з трэнерам на трэніроўку па тэнісе, большой тэніс, гэта вялікі тэніс, ці як? Па вялікаму тэнісу. Па вялікаму тэнісу, і там мяне трэнер спытаў, як справа, кім працуеш? Я адказваю, а потым я амаль што не спытаў яго, а вы кім? Было вельмі неяк незручна. Ведаеш, тут, аказваецца, таксістаў трэба пытаць, кім яны працуюць, таму, магчыма, это актуальнае пытанне. У таксістаў у них заўсёды ёсць свая фірма, гэта база. Ось. Што, раз мы так павольненька падышлі да навінкаў, мабыць, працягнем. Мне, дарэчы, таксама стала цікава, чаму 4-гадовы хлопчык прыйшоў да цябе. Дзеці па-рознаму могуць дайсці. Часцей за ўсё гэта якосьці абследаванне накшталт пра аўтізм, штосьці такое. Шмат хто, і гэта сумная тема, з дзіцячых дамоў или з сямей, калі паводзіны вельмі не падабаюцца сям'е или камусьці дзіцячага дому. І гэта можа быць штосьці псіхіятрычнае пра паводзіны, ёсць дыягназы, але гэта можа быць проста вельмі сумная сітуацыя, калі хтосьці не даглядае за дзецьмі. Вось. І ты як доктар нічога не можаш з этим зрабіць. Гэта, па-добраму лекі не дапамагуць. І псіхатэрапія, калі камусьці 6-9 год, не дапаможа. Вось, дарэчы, калі прыходзіць да псіхіатра, можа, псіхолога, дзіцё з бацькамі,
ну, бацькі сядзяць пад дзвярыма і там размаўляюць умоўна з дзіцём, з дзіцяці. Так, размаўляюць з дзіцяці, а потым псіхолог, ён павінен сказаць штосьці бацькам, ці гэта вось, тыпу, гэта лекарская тайна, якая застаецца паміж кліентам і лекарам? Залежыць ад узросту. Я не вельмі actually правільна казала у апошнім пытанні. Псіхатэрапія можа дапамагчы маленечкім, але гэта вельмі павінна быць такая добрая псіхатэрапія ад прафесіянала, які працуе з дзецьмі. Гэта не заўсёды лёгка знайсці. Вось, я лічу, што так, калі маленечкае дзіцё, чаму не казаць штосьці бацькам, яны прыйшлі да цябе, па-першае, для свайго супакойвання. Вось. Калі гэта падлетак, тады цягчэй. Так, тому што ось у мяне ёсць знаёмая, якая адвадзіла сваю дачку і кажа, што гэта за спецыяліст такі? Нічога мне не сказала, пра што размаўлялі. Я кажу, а як же твоя дачка і сейф-прастора там это? Нет, што это за спецыяліст? За што я грошы плачу? Мабыць, ёсць розніца паміж тым, каб казаць усё, і тым, каб казаць які general idea, што рабіць, план. Я магу казаць бацькам, што я лічу, што ніякой хваробы зараз нет, але трэба мець на ўвазе адносіны ў школе, напрыклад, і вось такое. Так, а дарослыя як трапляюць? Мне, дарэчы, было цікава, таму што ў фільмах, і это проста нейкі жах, мне заўсёды гэта пужала. Калі дарослых насильно памяшчаюць лекарню, і гэтыя дарослыя людзі думаюць, што ім тут не патрэбна быць. А асабліва фільмы жудасаў, калі ім сапраўды не патрэбна тут быць. Ну, канешне, бывае, часцей за ўсё патрэбна. 99% ведаеш, патрэбна. Гэта скончваецца хутчэй, чым паказваюць у фільмах, таму што, ну, острыя ўсё, амаль усё магчыма вылічыць за, ну, некалькі, господі, недзеля. За некалькі тыдняў. Вось. Але, да, такое здараецца. Ёсць пратаколы, як гэта ўсё апісваць. Не проста я лічу, што табе патрэбна быць у лякарні, ўсё прывяжам за рукі, за ногі. Не. Ёсць пратаколы, трэба некалькі спецыялістаў для таго, каб кагосьці памясціць у лікарню, але, да. То есть магчыма памясціць людзей насильно. Ну, потому што, ну, яны хворыя, трэба, яны хворыя, ёсць фармулёўка такая з законаў, што прадстаўляе апаснасць, як будзе апаснасць па-беларуску, пагрозу сабе альбо іншым. Дарэчы, вось цікавае пытанне. Вар'ят — это crazy чалавек па-беларуску, ну, тыпу сумасшедшы. І мне Google мапы, ну, тыпу лекарню псіхалагічную перакладае як вар'ятня віленская. Я вось думаю, насколькі добра мы ўсе суполкай ставімся да афіцыйнай назвы як вар'ятня. Не, ну гэта не псіхушка літаральна, мне падаецца. Так. Ну не, гэта нейкі... Не, гэта дрэнная назва. Мне таксама, думаю, трэба змяніць. Ну, гэта Google Maps, што ж ты? Вось, дарэчы, а вы вось лакальна, ну, тыпу, у вас няма такога, што ўсё нельга называць установы псіхушкамі, вось гэта ўсё, такое, ведаеш, снабізм крыху прафесійны? Не, тут цынізм, хутчэй за ўсё. Тут псіхушка, дурдом, навіначкі, ўсё. Наадварот, усе так клічуць. І дактара так клічуць. Не, ну, эти медыкі гэта найбольш, мне падаецца, профдэфарміравана гэтыя саркастычныя і ўсё гэтыя люди, таму што люди, дзень і люди.
Вось, таму што ўсіх медыкаў, каго я сустракаў, яны вельмі цынічна пра ўсё гэта жартуюць і да ўсяго гэта ставляцца. Ну, ставяцца добра, але жартуюць цынічна. Цяпер ты як псіхіятр у лякарні я не працую. Вядома, што ў навінках ёсць нейкія цікавыя ці складаныя ці сумныя выпадкі. А для цябе як спецыяліста ты як для гэтага ставішся? Гэта больш зацікаўлены для цябе? Сум ёсць, але калі сумаваць увесь час, то ты не зможаш працаваць. Таму зацікаўленасці шмат і у мяне і у маіх калег, у добрых людзей, добрых дактароў калег рэальна ёсць жаданне дапамагчы. І гэта тое, што робіць у маіх успамінах навінкі, ну, это добрае месца. Ведаеш, з усімі гэтымі жартамі, якіх за сцянамі навінак больш, чым унутры, гэта месца, дзе жадаюць дапамагчы. У маіх успамінах, так. А вось калі нейкі складаны ці вось такі цікавы выпадак, гэта цікава як у кіно, ці такога не бывае, і ўсё больш празаічна, звычайна. Гэта цікава не як у кіно, а як блін, хутчэй трэба штосьці вырашыць, а куды яшчэ, як абследаваць, не дапамагае нічога. Гэта з такой пазіцыі, і толькі дзесьці потым, мабыць, вы ўсё абмяркуеце і такі, гэта трэба студэнтам патлумачыць. А бывае ли ўвогуле выпадкі, як у кіно, як ігры разуму, там пра гэтага нобелеўскага там лаўрэата? Не вельмі. Бываюць кейсы, калі якосьці нестандартны такое падыход можа дапамагчы, такі з псіхатэрапеўтычнай больш, але такое, што ты мяне падманваеш, не, ты мяне падманваеш, а я падману свайго пацыента, ну не. Я хацеў, мабыць, трошкі адысці назад, калі мы ўжо пачалі пра навінкі размаўляць. Я хацеў трошкі, каб ты распавяла нашым слухачам і нам пра гэта месца, таму што ў нашым грамадстве яно вельмі такое стыгматызаванае. Падаецца, што гэта многія ведаюць толькі, што гэта нейкая лякарня за межамі МКАДа, што яна вельмі неяк жудасна выглядае і трэба ніколі туды не пападаць, і гэта вельмі дрэннае месца. А як бы ты магла яго апісаць, што насамрэч там адбываецца, ці насамрэч там так жудасна, таму што для многіх гэта месца гэта проста лякарня, якая выглядае як той самы Outlast, з вельмі ўсім страшным, непрыемным і такім вось вельмі жуткім. Я сюды ставлю гук, дзе мужчына кажа, вось гэта в аўтобусе, наступны прыпынак, навінкі, канцавы. Дарэчы, навінкі канцавы гэта в цізе пульманалогіі РНПЦ. Там мне персанальна жудасней, таму што ты не бачыш гэтую бактэрыю, а яна ёсць. Вось. А ў навінкі вельмі розныя. Там ёсць шмат аддзялений, не ведаю. Вось. І яны прысычаны розным хваробам, розным спецыялізацыям, мужскія, жаночыя, для маленькіх, для старых. Вельмі шмат усяго, вельмі з рознымі спецыялізацыямі. Гэта па-першае. Па-другое, я бачыла і сустракала вельмі шмат дактароў, якія не жадаюць цябе там дзяржаць больш, чым патрэбна. Ёсць нейкія пратаколы, ёсць нейкія моманты, калі табе, мабыць, выглядае, што ўсё ўжо добра, але трэба яшчэ пасачыць. Але ніхто не жадае там, як у фільмах, і, мабыць, у тым жа Outlast, не ведаю, табе прадзяржаць год, паўгады, 3 месяцы. Не. Вось. Вось так, гэта навуковы цэнтр. Там ёсць кансультанты, якіх по краіне знайсці цяжкавата. А там магчыма пайсці да кафедры, вось так, і спытаць. Доктар можа прывесці пацыента і спытаць, што я не вельмі ведаю, што рабіць. Вось.
Але таксама існуе міф аб тым, што насамрэч ніхто не вельмі намагаецца там дапамагаць людзям, а просто запіхваюць іх гэтыя таблеткі, яны там як овощі ляжаць, і потым усё паўтараецца заново. Так гэта ці не? Гэта не мэта. Такое здараецца, не таму, што гэта чесці мэта, а таму, што ёсць эфект, калі чалавеку, мабыць, пасля доўгай хваробы или пасля не вельмі добра падабраных антыпсіхотыкаў не вельмі шмат чаго хочацца рабіць у гэтым жыцці. Гэта ў фільмах як авашізм, але ніхто яго так не кліча. Такое адбываецца, але ўсё ж да родных, дадому усіх адсылаюць, акрамя тых, каму няма куды ісці, і з імі штосьці робяць, прыдумляюць, ёсць іншыя інстытуцыі, или з тымі, хто пасля преступнікі, як будзе преступнік па-беларуску? Хто рабіў злачынства, будучы з хваробай. Вось увогуле, калі казаць пра ўсе гэтыя міфы, я ведаю, що часам кажуць, умоўна, вось чалавек, я не ведаю, штосьці пабачыў, штосьці, яму пачынаюць, ці ён, напрыклад, штосьці прачытаў і пачынае казаць, што я насамрэч вось той ж самае. І родныя яму пачынаюць блізкія казаць, што, мол, ты все начытаўся, гэта ты сам сябе накручваеш, гэта неправда. Увогуле, якія суадносіны паміж, калі гэта сапраўды было все неправда і калі гэта былі сапраўдныя кейсы? Ці былі ўвогуле такія выпадкі, калі-небудзь, калі чалавек прыходзіў, расказваў, і гэта казалось, што ён, не ведаю, нейкім чынам, як правильно, сам себе внушае ці што-небудзь такое? Мне не вельмі падабаецца гаварыць, што внушае, часцей за ўсё той хваробы, якую чалавек у сябе бачыць няма, але ёсць іншыя праблемы. Але так, бывае. Вось. Часцей за ўсё, калі табе блізкія кажуць, што нічога няма, то нічога няма, таму што блізкія бачаць табе кожны дзень. Увогуле, мы вельмі шмат кажам пра вось стацыянары і так далей, пра нейкія выключэнні, складаныя выпадкі навінак. А ввогуле, як праходзіць базавы дзень, па-першае, напэўна, пацыента навінак, а па-другое, лекара. Дзе вось гэта, як это правильно сказаць, руціна? Калі ты пацыент, ты прачынаешся, я не ведаю, якой. Раней, чым доктар прыходзіць на працу. Мабыць, і не ведаю. Снядаеш. Потым у некаторыя дні тыдня душ і вось гэта ўсё, у некаторыя не. Залежыць ад таго, дзе ты знаходзішся. Мабыць, дзесьці мягчэй парадкі, чым у другіх аддзяленнях. Потым проста свой час, калі ёсць якіясьці абавязкі там з псіхатэрапеўтам, то ідзеш да яго. Ёсць абходы дактароў у кожным аддзяленні па-рознаму. Потым абед, вячэра, такое шмат часу самому сабе адводзіцца, вось. Калі ёсць якіясьці саматычныя агляды, то ідзеш да тых спецыялістаў. А так, многія самі. А калі ты доктар, ты адыходзіш а 8:00, штосьці робіш сваё, потым часцей за ўсё 5-мінутка, калі вам расказваюць, што здарылася у вашых владеннях за ноч, суткі, у каго што благое, мабыць, здарылася. Вы вырашаеце, што з гэтым рабіць, карэктуеце лекі. Потым таксама абход. Потым бачыце, хто новы прыйшоў. Размаўляеце з імі, плануеце
таксама лекі і дальнейшае, што ім трэба рабіць. Вось. І што добра, у навінках часцей за ўсё раней скончваецца працоўны дзень. Вось. Калі я працавала, гэта было 3:30. Вось. Таму што цяжка. А ўвогуле у вас бываюць нейкія начныя дзежурствы? Там, дзе я працавала, і гэта вельмі добра, у псіхіятру не было. У соматычных дактароў былі, у нас не было. У нас было суботняе дзежурства, і калі ў цябе на тыдні ёсць субота, тады ты у якісьці іншы дзень не працуеш. А што такое соматычнае аддзяленне? Ну, гэта не дзень ментал лечыць, а штосьці іншае, невролог, кардыёлаг, вось гэта ўсё. А в навінках ёсць і такое? Ну, канешне, трэба ж назіраць за людзьмі. Рознае здараецца. А ўвогуле, насколькі я ведаю, ты працавала і ў жаночым аддзяленні, і ў мужчынскім. Можа, ты заўважала. А як адрозніваецца ввогуле лекаванне жанчын, мужчын, падыход, можа, захворванні? Ёсць які фармальныя крытэрыі, ведаеш, якія лекі безопасныя, якія нет, даваць жанчынам, мужчынам, гэта фармальнасць. Ёсць штосьці, што больш распаўсюджана ў мужчын или ў жанчын, так. Вось, та же шизофрэнія часцей за ўсё, не заўсёды, але хлопцы маладыя, ёй больш гэта апаснасць для них. Вось. Калі говорить пра стэрэатыпы, то, мабыць, і не ўсё залежыць ад канкрэтнага врача. А як вось гэтыя, якія першыя званочкі, якія першыя сімптомы чалавек заўважае, ці, вось што ж у жыцці адбываецца, што можна зразумець, што чалавек хварэе на нейкія псіхічныя захворванні, тую шизофрэнію ці нешта падобнае? У кожнага захворванне сваё. Напрыклад, шизофрэнія часцей за ўсё чалавеку менш цікава становіцца ўсё, што яму да гэтага падабалася. Ён менш сацыяльна актыўны. Часцей за ўсё гэта вось такое вот гэта негатыўная сімптаматыка, так вось. Эмоцыі менш, яны менш яркія такія. Вось. Часцей за ўсё, мабыць, і чалавеку складана гэта заўважыць. Часцей за ўсё сям'я заўважае. Вось. Калі, потым можа пачацца і псіхоз, і тады ўсё, класічнае ўсё гэта, не як у фільмах, але з галюцынацыямі, з чымсьці такім, але пачынаецца з часцей за ўсё негатыўнай такой. А чаму гэта наогул адбываецца? То бок, гэта ж не заразная нейкая хвароба, яна сядзіць неяк генетычна ў чалавеке, ці, вось ёсць сёння здаровы чалавек, праходзіць год ці некалькі гадоў, і ён ужо мае гэту хваробу. Што здараецца з чалавекам, чаму гэта адбываецца? Дакладна ніхто не ведае. Ёсць якісьці путь, які зараз навука вывучыла. Гэта парушэнні нейрамедыятарнага пуці. Некаторых нейрамедыятараў калісьці думалі толькі пра дафамін, цяпер пра больш і больш нейрамедыятараў. Гэта парушэнні развіцця нейрагенеза, як гэта зараз называюць. Таго, як растуць нейроны ў цябе. У гэтага ёсць нейкая генетычная падлога. Гэта не абавязкова, што калі у кагосьці было, то і у цябе 100% будзе. Але некая верагоднасць ёсць. Залежыць ад некаторых генаў, і ўсіх генаў мы не знаем. І зараз, мабыць, такія даследаванні гену гэта не самая нават першапачатковая лінія даследавання, таму што там ўсё складана палічыць. Вось. Шмат фактараў, ёсць смешныя фактары, ёсць статыстыка, што тыя, хто народжаны зімой, больш верагодна, у іх будзе шизофрэнія. Гэта ні пра што, гэта проста адсоткі, ведаеш. Вот. Вось я задумаўся, мы зараз жывем умоўна ў часе, калі вось праходзіць месяц, а і ўжо крокае не аднім, не на 100 метраў, а ўжо на кіламетры. І ўсё хутчэй і хутчэй.
І ці заўважыла ты, як новыя тэхналогіі ўвогуле паўплывалі на вось гэтую сферу псіхіятрыі? Ну тут трэба, падаецца, падумаць аб тым, што я працавала і наколькі там працую у постсавецкіх краінах, і таму тут усё такое, ну, не нерухомае, але складана рухаецца, не вельмі. Ёсць некаторыя даследаванні, ёсць энтузіасты, напрыклад, якія спрабуюць лічыць ПТСР з дапамогай акуляраў VR, вось такое. Але даследаванню не так шмат. Гэта ўсё каштуе грошаў. І нават на захадзе не так шмат даследаванняў. І гэта толькі пачынаецца. Пра AI не магу казаць, што чагосьці нашмат. Я б хацела, каб з'яўлялася больш і больш спосабаў, як знайсці сабе дапамогу псіхіятрычную, псіхатэрапеўтычную, якую згодна. Таму што для мяне відавочна, што ёсць, напрыклад, сервісы, як Ясна і усялякія такія, а шмат для каго не відавочна. І гэта сюрпрыз для мяне. Вось. І больш такога падобнага. Хочацца, каб людзі не адчувалі, што трэба знайсці знакомага ўрача і толькі потым. Ну, тут падаецца, ну, тут наогул трэба неяк мяняць падыход, мабыць, з выхавання, не ведаю, са школы, каб чалавек ведаў, што калі ён адчувае сабе неяк няёмка ці што нешта ў жыцці яго не вельмі добра, каб ён не баяўся, ну, зрабіць гэты першы крок да лекара. Таму што, вось, напрыклад, ну, я памятаю, што калі я навучаўся ў школе, ніякага абмеркавання, што такое ну, хто такі псіхолог, трэба ты яго хадзіць, калі трэба ці не трэба, такога не было ніколі. То бок у школе быў псіхолог, але навошта ён там быў, мы нават не ведалі, мы ніколі яго не бачылі, ён ніколі да нас не прыходзіў, ён проста існаваў, і ўсё. Так, і у мяне так было. Тэсцікі якісьці праходзілі і ўсё пару разоў за 9 класаў. Да, я таксама лічу, што больш адукацыі, больш сексуальнай адукацыі, больш проста пра ахову здароўя. Ўсё добра, ўсё трэба. Ага, а ввогуле ты адчуваеш нейкі вось умоўна ўплыў адсутнасці яе сярод вось постсавецкай прасторы? Ну, камон, канешне. Пачнем з таго, што колькі людзей, магчыма, былі б шчаслівейшыя, калі б іх бацькі рабілі іх, ведаючы, што яны жадаюць дзяцей, а не таму, што не ведаюць, што такое кантрацэпцыя. А это можа вылівацца ў нейкія захворванні, умоўна псіхалагічныя, што-небудзь такое? Усё ад сям'і бацькоў. Ну, не ўсё, але шмат. Ну што, канешне. То бишь, ну, умоўна мы можам сказаць, што наяўнасць сексуальнай адукацыі таксама можа паменшыць колькасць умоўна кліентаў сярод навінак і так далей. І сярод псіхатэрапеўтаў, напэўна, так. Я лічу. Вось мы вельмі шмат размаўляем пра розныя методыкі. Там псіхатэрапія, псіхіятрыя, там ёсць медыкаментознае лекаванне і так далей. І умоўна з медыкаментамі все зразумела. Ты прапісала пацыентаў, умоўна, калі гэта навінка, вы яшчэ і сочыце, каб ён іх прымаў. А калі гэта нешта такое больш, вось як псіхолагі любяць, ці псіхатэрапеўты, вось хатняе заданне, там, не ведаю, хадзі 10 крокаў, не? Ну, вось нейкі такія немедыкаментозныя парады, і вы прапісалі план, а вось пацыент проста іх не робіць. Як вы з гэтым змагаецесь, ці што вы з такім робіце? Як казаў яшчэ Авіцэнна, нас двое супраць хваробы, я і ты. Калі хтосьці з нас не супраць хваробы, а з ёю, то гэта праблема пацыента. То бишь, ну, типу, вы ніяк гэта не абмяркоўваеце, не спрабуеце прапушыць? Абмяркоўваем, але пушыць недобра, гэта асабістыя граніцы. Окей, прикольна, я ніколі аб гэта не думаў. Потому што мне заўсёды было ўражанне, быццам умоўна, калі мы кажам ужо пра навінкі, што там ёсць вось гэта доля нейкага ціску ад лекара, таму што там больш сур'ёзныя захворванні. Хтосьці
кажа, што гэта ціск, хтосьці, што гэта распарадак. Вось. Штосьці ёсць, сочыць, каб людзі пілі лекі. Але калі хтосьці не ў лякарні, а дома, то што ты зробіш? Ці окей адмаўляцца ад лекаў, тому што я бачыў шмат меркаванняў, напрыклад, людзей, якія татальна супраць, такія радыкальныя, супраць медыкаментознага лекавання. Гэта права пацыента, якія прапісаны ў законе Рэспублікі Беларусь аб ахове здароўя. Ёсць такое права, калі растлумачаны ўсе вынікі адказу ад лекавання. Да, гэта норма. Чалавек застаецца за сваім выбарам. Ну, я так з нашай размовы зразумеў, ты ввогуле сама па сабе нармальна ставішся да медыкаментознага лекавання. Вельмі добра, да. Чаму я пытаю? Тому што ведаеш шмат людзей, якія лічуць, умоўна, нафіга ты пайшоў на псіхіатра, калі тебе было просто там цяжка з трывогай справіцца, гэта ты сам сабе накруціў, нафіга тебе піць гэтыя калёсы. Так, валер'яначкі просто папей. Так, ці папрацуй над сваім характарам, там, не ведаю, руханку парабі, што-небудзь такое. Ой, на дэпрэсіі руханка гэта другі кабінет. Просім. ЛФК. ЛФК. Не, ЛФК не надо такіх ЛФК. ЛФК добрая штука. Просто калісьці, кудысьці іншае месца. Для дэпрэсіі, для трывожных хвароб ёсць пратаколы. Калі пратакол пачынае быць такім не вельмі дапамагаючым у якісьці кейсах, тады я за і дазваляю піць антыдэпрэсанты. Антыдэпрэсантам складана зрабіць вельмі дрэнна камусьці, магчыма, але падчас ёсць кейсы, калі у чалавека складаная сітуацыя па жыцці. Зараз шмат мігрантаў з фінансавымі праблемамі. Калі яшчэ трывога і штосьці на працы, і чалавеку дрэнна, антыдэпрэсант можа дапамагчы, нават калі няма дыягназа па пратаколах і па ўсім. Вось. А вось пра дэпрэсію у мяне тут такая думка была. Звычайна ёсць такія два палярных меркавання. Меркаванне першае — гэта чалавек, калі нейкая маленечкая праблема адбываецца, ці яму проста сумна, ён кажа, ўсё, у мяне дэпрэсія. А меркаванне з іншага боку, што чалавек, які ўжо відавочна, ён, мабыць, месяцы ці год у такім дрэнным стане, яму пачынаюць казаць, што тебе трэба нейкая дапамога, нешта рабіць трэба. Ён кажа, не, у мяне няма ніякай дэпрэсіі, я просто такі чалавек, гэта просто мой характар. І вось я бачу, што існуе такая нібы тэст Бека, нібы шкала Бека для выяўлення дэпрэсіўных нейкіх адхіленняў. То бок, гэта сапраўды нешта, што мае сэнс. Ці гэта ўсе тэсты, шкалы, калі ты без лекара гэта робіш, гэта не мае ніякага сэнса, і ты сам нічога не зробіш з гэтым, і не ўявіш ніякіх, не убачыш ніякіх адхіленняў сам. Глядзі, для пастаноўкі дыягназа існуюць крытэрыі ў класіфікацыях хвароб. У Еўропе шмат хто карыстаецца МКБ-10, ICD-10 класіфікацыі хвароб. Там усё прапісана, врачы, дактара гэта вывучаюць. Шкал вагон, Бека таксама сярод іх. Шкалы ў псіхіятрыі шмат калі існуюць для даследаванняў, таму што калі ты робіш даследаванні, табе трэба лічыць цифры і статыстыку, табе трэба іх атрымаць дзесьці. І тады дапамагаюць шкалы. Шкала без доктара не дапаможа, толькі, мабыць, сарыентавацца самому. Шкала з доктарам, доктар будзе важнейшы. Вось. Слухай, у меня зараз якое пытанне было?
ну, падаецца, што у нас ва ўсіх ёсць нейкія, не ведаю, трыгеры, праблемы, непрапрацованыя там эмоцыі, ўспаміны, ўсё вось гэта, чаму людзі павінны, ну, не павінны, но чаму людзі ходзяць да псіхатэрапеўтаў. А у такім выпадку, калі тыя ж самыя людзі, гэта дактары, лекары у гэтых бальніцах ці псіхатэрапеўты тыя ж самыя, ці гэта добра, што, ну, мы не маем абсалютна звычайных, то бок, ну, нібыта здаровых, псіхалагічна здаровых людзей, і тыя ж самыя людзі лечаць іншых людзей. Ну, гэта становішча, з якога немагчыма выйсці, таму нічога іншага і прапанаваць нельга. Ну, так, ніхто не здаровы фінальна, но вось так жывем. Складана штосьці яшчэ адказаць. Ну, па-іншаму ж нельга. Ну так, да, пытанне нейкае дзіўнае. Увогуле, мне падаецца такое пытанне блізкае на мяжы да этыкі, і мне вось, я задумаўся. Ну, псіхіятрыя навогуле сама ходзіць па гэтым тонкім льду этыкі, і вы ў універсітэтах неяк прыходзілі там этыку, ці ёсць, можа, нейкі этычны кодекс? Канешне, ёсць. Ёсць закон Рэспублікі Беларусь пра ахове здароўя. Ёсць закон псіхіятрыі. Ёсць шмат чаго, шмат актаў, ўсё гэта праходзілі не адзін раз. Ці твой досвед і твоя адукацыя, яна дае цябе нейкія, ну, плюшкі ў тым відзе, што ты бачыш чалавека, ты з ім размаўляеш, нейкі састаўляеш яго партрэт, і потым можаш зразумець, як ён будзе сябе паводзіць у нейкіх абставінах, і так і атрымліваецца, што ты, ну, бачыш яго неяк лепей, чым усе астатнія людзі, у каго не мае такога досведа, як у цябе. Я не магу прадбачыць, што чалавек зробіць, але мая адукацыя і бэкграунд дапамагаюць у іншым. Мае калегі кажуць, што софт-скілы ў мяне норм, весьма і добрыя, і зарганізаваць размову, зрабіць якісьці план, зменеджерыць, падысці да размовы нават цяжкай так, каб нікому не бачылася, што гэта спор или ссора, вось такое. Гэта маё, да. Але, ну, не перадбачыць. Мне вельмі не падабаецца ідэя, што хтосьці ва ўсім сусвеце можа праінтэрпрэтаваць табе і тваю душу і ўсё выведаць. Мабыць, Фрэйд так лічыў, але мы ўжо пасля Фрэйда жывем. Але табе падабаюцца карткі Таро, дзе літаральна кажуць твою будучыню? Не пра будучыню, гэта метафарычнасць, мне падабаюцца архетыпічнасць вось гэтага ўсяго і прыгожыя малюнкі. Увогуле мы шмат размаўлялі пра тваю працу як псіхіятра, псіхатэрапеўта. А ты можаш расказаць, насколькі гэта быў цяжкі шлях вось адукацыйна? І ці быў ён цяжкім насамрэч? Ён быў цяжкім, ён быў цікавым. Калі б я мела магчымасць, я бы жадала прайсці яго яшчэ раз, але з псіхалогіяй, якая ў мяне зараз. Ну і, вядома, без патрэбнасці зарабляць грошы. Вось. Таму што шмат чаго хацелось бы вывучыць яшчэ, а тады маладое жыццё такое маніла. І таксама я ведаю, што ў цябе ёсць свой падкаст. Ён маленечкі зусім. Мы робім падкаст для сервіса і канала пра людзей. Мабыць, нават хтосьці чуў, гэта маленечкі малады беларускі стартап пра тое, каб раскрываць стэрэатыпы і дапамагаць людзям знайсці свайго спецыяліста в обласці аховы псіхічнага здароўя. Там ёсць шмат падкастаў ад розных спецыялістаў, і ад мяне таксама. Апошні быў, і я вельмі ганаруюся тым, які ён добры і інфармацыйны выйшаў. Пра залежнасць ад алкаголя. Вось. Так, пацверджую. Я яго паслухала, і мне было вельмі цікава.
Мне падаецца, Вархаммер ты хацела меркаваць. Ён крычыць. Я дошла до ребят у цішотцы з сімволікай Вархаммер 40 тысяч, таму што гэта апошні тыдзень, гэта ўсё маё жыццё, і я гуляю рок-трейдера. Гэта вельмі... Я не ўпэўнена, што гэта той топік, які ваши слухачы жадаюць слухаць. Цішотца гэта з сімволікай сілхауса, таму вось я за хаос. Можна, калі вы вельмі папросіце, зрабіць асобны выпуск па ўсіх гульнях тыпу Magic the Gathering, Warhammer і астатнім, чым шарыць Таня. Гэта было бы супер, я бы вельмі шмат што магла распаведаць. Вось тэма, якую я... Мабыць, гэта проста пажаданне. Не стыгматызуйце хобі і нават дурашлівыя рэчы, якімі людзі займаюцца для адпачынку. Вось. Глупыя кнігі, ігры, фільмы і ўсё маюць месца быць у нашым складаным свеце. Увогуле, раз мы уже потихонечку падыходзім да канцу, я хацеў цябе спытаць, як у прафесіяналкі, прафесіяналішчы, прафесіяналэсы, які ты можаш даць парады маладым спецыялістам, можа, дзяўчатам, якія хочуць стаць таксама псіхіятрамі, можа, натхніліся тваёй размовай? Падыходзьце з адчыненым сэрцам і розумам. Вам можа спадабацца штосьці, што вы раней не ведалі, што спадабаецца, і вы можаце па-іншаму пабачыць штосьці, што вы лічылі будзе вашым шляхам усё жыццё. Вучыце медыцыну, вучыце псіхіятрыю, вучыце тыя напрамкі, якія вас зацікавяць. Мабыць, старайцесь глядзець на людзей па-добраму, але гэта не заўсёды так, але старайцеся. Сусвет был бы лепш, калі б мы глядзелі на людзей па-добраму. Дзякуй вялікі, Таня, што прыйшла да нас. Дзякуй вам. Мне падаецца, атрымалась вельмі цікавая інфарматыўная размова. Мне падаецца, смог наконец задаць все няёмкія пытанні, якія хацеў. Ну так, згодны, мы абмеркавалі шмат чаго. Зараз я для сябе дакладна разумею, чаму гэта так важна і чаму важна пра гэта казаць. Таму дзякуй вялікі за размову. Спадзяюся, вам, слухачам, гэта было вельмі цікава. Меня зовут Олесь. Мяне Зміцер. І з вами была Воля і Таня. Так, і агулам гэта ўсё быў выпуск падкаста «Беларускі куток». Дзякуй за праслухванне. Да пабачэння. Пакуль. Які пасімаціму? Папрастаіткі.